Для слухачоў, старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Добры дзень, шаноўныя сябры, на канале «Культура», з вамі праграма «Дыялогі пра культуру» і я, вядучы Мікалай Паграновскі. Наш гость сёння ў студыі Алесь Родзін. Ну так, калі афіцыйна, Аляксандр Іванавіч Родзін, мастак жывапісец. І досыць. Тваёй іпастасі, потым астатняе разгледзім. Да. Павітай, калі ласка, нашых слухачоў. Дзень добры, сябры. Ну, я нагадаю, што вы ў прамым эфіры, так што можаце задаць пытанне альбо Алесю, альбо мне. І я думаю, што вам будзе цікава паслухаць чалавека, які шмат гадоў працаваў на Захадзе, а дакладней у Берліне. Ну, пачнем з таго, што наш тэлефон, нагадаю, для тых, хто забыўся, 210 12 48, 210 12 48 і код Мінска 017. Калі ласка, званіце. Ну, а я хацеў бы пачаць вось з чаго. Зусім нядаўна на вуліцы Кастрычніцкая, адрас, ну, поскольку у нас там Кастрычніцкая улица, еще по-российски называется Октябрьская улица, у доме номер 16, гэта былы нейкі завод, что там раней было в этом будынку? Ну, тут розныя хадзілі Нейкі завод чуткі. быў, я не памятаю, які Там і дакладна. драўляныя Да. вырабы Ну, нейкія. ва ўсякім выпадку, гэты будынак купіў Белгазпрамбанк, спадар Бабарыка набыў яго ў уласнасць банка і цяпер праводзіць усялякія там мастацкія сучасныя імпрэзы. І канцэрты бываюць, тэатральныя пастаноўкі, і ў дадзеным выпадку вот твоя выстава. Яна уже працуе даўно, выстава, дарэчы, ну а такое афіцыйнае прадстаўленне, прэзентацыю зрабілі вот зусім нядаўна з заездам нямецкіх гасцей, Марціна Райтера, мы маю на увазе в першую чаргу. Вот пачнем з таго, як ты з ім пазнаёміўся ў Берліне, з Тахелесам, з ім дакладна і з тымі людзьмі, якія там працавалі. Ну, скажем так, прагучала такая ну, абсалютна афіцыйная фраза, што мастакі занялі гэты будынак, які яшчэ да вайны існаваў, там нейкі універмаг ці што там будавалася там, для гэта менавіта будаваўся гэты будынак як велізарны універмаг. Ну, пасля вайны ён застаўся цэлы, захаваўся, і мастакі его захапілі. Ці праўда это гучыць, захапілі, ці нейкія там афіцыйныя захады былі да дзяржаўных устаноў, каб узяць у арэнду, а магчыма, не ў арэнду? Як это адбылося? Ну, сапраўды, вось самае галоўнае событие, якое здарылася, это руйнаванне Берлінскай сцены. Руйнаванне Берлінскай сцены, это 90-е годы. Прынялі актыўны удзел это мастакі, музыкі, тэатралы. Ось, калі это было все зруйнавана, Ну, ты скажешь, что не только немецкие, але там еўрапейскія, это не толькі еўрапейскага еўрапейскія, кшталту, это і там зразумела. японцы приезжали, китайцы приезжали, і шмат іншых. Зразумела, это все спрыялі вось гэтаму событию, это вялікае событие. А вось калі нават это цывілізацыйныя такія зрухі, мы ведаем, чым это скончылась. А вось, карацей, вось гэтыя мастакі, у асноўным это ў большасці і музыкі, яны вось потым угледзелі у цэнтру Берліна пустуючы такой вялікі будынак. Колькі паверхаў там, дарэчы? Это 6 паверхаў, і ён захаваўся пасля вайны. Вось, таму як это был величайший да гэтага цэнтр гандлёвы. Вось, і, ну, шкада тое, што ён был разбомблены, амаль што все здания былі там пашкоджаны. Только вось гэты будынак этого цэнтра великого захаваўся. Ну, в такім жа стане. Ну, як я разумею, больш-менш. не знайшліся нашчадкі, і таму яны вот так засталося. Это будынак. Так. Вось. І гэта вельмі спадабалася мастакам, і вось яны занялі гэты будынак, і адразу адладзілася жыццё. Прычым жыццё на вельмі высокім узроўні. Адразу у ягоным на двары там шмат інсталяцый з'явілася. Былі сцены распісаны разнакаляровымі з графіці. Мастакі, знаходзячыся ў ім, малявалі. Музыкі ігралі, і, зразумела, турыстычныя шляхі, калі вось там, зразумела, в Берліне это шмат турыстаў, это кожны год там мільёны прыходзяць. Вось, і яны з цікавасцю назіралі вось тое, што адбываецца вось у гэтым доме. Вось так он набываў паступова сваю легендарны імідж. І сапраўды шмат аб ім друкавалася, шмат пісалася, і улады на гэта глядзелі, ну, так нармалёва, как бы яны не встрывалі, таму як ведалі, што з дапамогай вось гэтых людзей вось адбылася такая вось падзея, як руйнаванне Берлінскай сцены. І таму потым крышачку пазней вось был заключен договор на недзе там 20 год, что не будут никого чапаць, хай працуюць у розных накірунках мастацтва. А вось ты Выбачай, за аренду платили там нейкія грошы ці не? Нічога не Бесплатно платили, было? Это все было на нулевым узроўні. Вось, і нават за электрычнасць не платили, так что все было, ну, так вельмі добра у адносінах да мастакоў. Ну і колькі гадоў гэта працягнулася? Шчасце, скажем Все так. гэта такая вось, да, Эльдарада працягвалася 22 гады. А потым што А здарылася? потым, ну, просто потым все роўна состоялся аукцыён, это недзе прыкладна у 2010 годзе, может, нават раней, 2008, і у него з'явіўся ўласнік. Уласнік — это великий банк германский, вось ён. Но по договору все роўна эта уласнасць павінна была ў 2012 годзе только адыходзіць пад юрысдыкцыю банка. Не раней. Ну, 6 гадоў, я так разумею, 7 гадоў уже это ўласнасць банка. І зараз што там адбываецца? Ну, это адносная ўласнасць. Ён як быццам бы набыў, но правы на яго ён еще не имел. Это не было закреплено там на юрыдычным такім узроўні. То есть ён набыў все, но ён да павінен был чакаць 2012 года, каб уже атрымаць по суду зноў таки Прайшоў сваю гэты ўласнасць. 12 год. Сёння 19 год. Да. Што на сённяшні дзень з гэтым будынкам? На сённяшні дзень там толькі у двары там нешта будуецца, нейкія катлаваны вырыты, а само вось гэтае здание, яно пустуючае, яно закалочанае, там его даглядаюць секьюрыты, ну, нічога не ідзе. Хаця б было нейкая пагалоска, што ён будзе адрамантаваны зноў-такі для мастацкага ўжывання. А вось, ну, пакуль ніякіх зрухаў няма у гэтым накірунку. Ну, можа згадаць такі там я 2005 ці четверты год, не, трэці нават год, я не памятаю. Тахелес ладзіў тут выставу ў галерэі «Онік», якая знаходзілася на той час у музеі беларускага кіно, і там прыязджала такая спадарня Б'янка Флегель. Вот. Твоя выстава і сумесная была ў гэтай галерэі. Вот што Б'янка згадывала пра тыя часы, калі тут она показывала свае творы? Менавіта ў Менску. Ну, па-першае, я б так сказаў, выбачаю за тавталогію, под дахам дахаў это все адбылося. Так называлася. Дахі, там 34, я уже не памятаю, было. Ну да. Ну, зразумела, яна прыехала з Берліна. В Берліне она і жыла, і працавала ў Тахелесе. Это такая даволі вядомая мастачка у Тахелесе была. А вось цікавыя творы. І вось яе запрасілі сюды, у Менск. І, конечно, яна з задавальненнем прыняла ўдзел у гэтым дахе, які быў праведзен у галерэі «Онікс». А вось, дарэчы, это мне вялікая удзячнасць спадару Міколы. Вось, што ён у гэты час быў дырэктарам вось гэтага «Онікса». І вельмі цікавая была імпрэза, якая зроблена вось на базе выставы Б'янкі Флегелі, ну, і моя там была выстава. І мы ладзілі перформансы са спадаром Зміцерам Юркевічам. І вельмі так неяк это было ўражліва і вельмі цікава. А потым Б'янка Флегель, ее запрасілі ў акадэмію нашу мастацкую, там ей далі майстэрню, где яна могла працаваць амаль што там месяц ці полтора. А вось і это таксама яна там стасункі, яна знаёмілася з нашым мастацтвам, паглядзела шмат выстав, якія ў гэты час праходзілі, паглядзела нацыянальны музей. Так што для яе это было, як яна потым гаворыла, это адкрыццё Менска. Вось, то есть чалавек убачыў, што Менск — это сапраўды это такая вельмі цікавая кропка у мастацкіх накірунках, но не толькі мастацкім, увогуле сам по сабе это цікавая еўрапейская такая з'ява Менск. А як ты з'явіўся там у Тахелесе, ў Берліне? Ну, можаш згадаць? Б'янка вельмі такі адкрыты чалавек, і вельмі добра з ёй было нейкім чынам вось нейкія ладзіць, нават там ужо ўнутры самого Тахелеса і перформансы мы ладзілі сумесныя, і выставы зноў такі арганізоўвалі, і не толькі ў самім Тахелесе. З Тахелеса это такая пляцоўка, дзе фактычна Берлін, берлінскія там розныя галерэі, яны жадалі, каб там былі выставы і менавіта мастакоў з Тахелеса. Вось мы ладзілі сумесныя выставы по Берліну, вельмі это цікава было. І, дарэчы, нас запрасіла одна такая вельмі вядомая там група, якая ладзіла гіганцкія такія інсталяцыі. Это вось называлася на Dead Chicken, камп'ютарызаваныя, якія маглі іграць, якія маглі спяваць, якія дэкламавалі стыхі нейкія. Вось это где-то по 10, по 15 метров такие вось все как бы напичканные электроникой, вельмі такі класныя. Вось яны, гэтыя хлопцы, якія займаліся вось гэтымі Dead Chickenамі у дужках, вось яны запрасілі, каб я зрабіў бы выставу сумесна таксама з Б'янкай Флегель. Вот мы ладзілі, і там шмат народу было, вельмі цікава было. Ну, апрача цябе, я памятаю, на той час у Берліне жылі і працавалі Алесь Родзін, псевдонім Эроціч, калі не памыляюся, Ігор Кашкурэвіч, які да сённяшняга часу жыве ў Берліне. А яны нейкім чынам там супрацоўнічалі з Тахелесам? Значит, там не только Игорь Ермаков, это два завадатара вось всей гэтай ситуации даховской, якая в 2001 годзе адбылася. Это Игорь Ермаков и Алесь Эротич. Эротич — это Таранович, это его как бы псевдоним. Вось яны подали вось на грант сенату берлінскаму, каб правесці выставу у Менску, вот, у Берліне. Берліне, да. Яны атрымалі вялікія грошы на гэта. На гэтыя грошы можна было усталяваць, значит, мастаков так, якія былі запрошаны ў атэлі, значит, автобус адсюль да Берліна был наняты, былі зроблены, зразумела, как бы все, ну, и каталог, и advertisement по всему Берлину. Так что яны правялі вельмі вялікую А ты можаш згадаць, якія там мастакі былі з Беларусі, вот калі яны под гэты грант зрабілі гэту выставу? Які это год быў? Это был 2001 год. Першы. І хто там удзельнічаў у гэтай выставе? Ну, значит, это и Клинов удзельнічал, Артур, а потым, значит, Андрей Басалыга удзельнічаў, таксама такія цікавыя свае працы. Да, Петров яшчэ, відаць, там не. Петров, да, там прымаў удзел. Ну, я не ведаю, там нават Левон Тарасевич, які у Варшаве жыве, вядомы мастак, таксама. Ну, зноў такі Роціч, Ігор Ермаков там. Ну, тут узгадваць, ну, нават 50 мастаков, зараз яны составляюць, ну, такую вядомую нейкую такую плынь у беларускім мастацтве. І таму зараз это вядома ўжо мастакі. І дзякуй Богу, што ось это першая была такая спроба выйсці на арэну. еўрапейскага кшталту, тым больш что Тахелес представлял великую площадь для того, чтобы зрабіць эту выставу. Ну, это гучало 1,5-2 месяца, вось гэтая выстава. Мне сказали, что она пользовалась вялікай такой цікавасцю сярод, ну, па-першае, нямецкіх гледачоў і увогуле еўрапейскіх. А вось, поскольку это скрыжаванне всех путей турыстычных, Тахелес. Это кожны год там наведала по 300 тысяч человек, зразумела, это вялікая колькасць. Якія стасункі на сённяшні дзень і тады былі, апрача вот уже вядомага Тахелеса, з нямецкімі культурнымі коламі? Толькі Тахелес, і все, нічого Ну, іншага не было? Насамрэч, просто мы ладзілі там в розных кутках Берліна нейкія выставы, і там былі запрашэння. Ну, насамрэч, Тахелес был настолько самодостатковы. А вось на нём все, зноў-таки, вось все вось гэтыя турыстычныя тропы тых аматараў мастацтва, самих мастаков, музыков, все это замыкалось на Тахелесе. То есть это вялікі такі вось пылесос, які всех прыцягваў у сабе. Таму і не трэба было асабліва шукаць. Шукалі наадварот все мастацкія колы, нават музычныя, каб быць у гэтым месцы, каб там ладзіць нейкія імпрэзы, каб там атрымліваць вось гэты абратны такі вось імпульс эмацыйны ад аўдыторыі, якая там збіралась. А вот на твой погляд, скажи, калі ласка, што там атрымалася, што вымушаны былі прадаць банку гэта памяшканне? Что там, улады перегледзелі свае там стасункі з этим Тахелесам, альбо час прайшоў і зразумелі, что это ўжо далей не цікава? Что там адбылося такого? Ну, мне трудно сказать, что у банка увогуле там у них происходит. Таму як банк — это особая ситуация, дзе яны укладаюць грошы ці ў гэта, ці ў гэта, ці ў гэта. Ці ў мастацтва, ці ў будоўлю, ці нейкія у них другие как бы ідэі. Ну, спачатку как бы яны гаварылі: «Да, добра, мы все равно атрымліваем, і мы зноў робім такой как бы, ну, крышечку так его подпудриваем, крышечку там, робім нейкі ремонт там і зноў запускаем». Тым самым займацца будете? Да. Ну, этого как бы не здзейнічалось. Так вось, як быццам бы яны запрасілі такого вядомага китайского мастака Ай Вайвэя, чтобы ён бы курировал всем жыццём. Вось он приехал, он сфотографовал, казал, что не трогали ни с граффити, а там же все было с граффити внутри, у памяшканнях там, ну, усюды там все это было вельмі так цікава подано, что это вось прываблівала вялікі натоп тых еўрапейцаў, ну, увогуле в глобальном сэнсе. Вось он сказал, что не трогали, і ён закансерваваны. Там нічога там не меняют, но там Колькі, ён как колькі там было прадстаўлена краін, там, скажем, ну, весь китайцы, свет, японцы, там, монголы нават там всё, былі. Латиноамериканцы. Латиноамериканцы были. Да, Ну, я про европейцев просто молчу, европейцы там, шмат. Это весь как бы это самое, ну, квітнік еўрапейскі быў прадстаўлен, зразумела, там, ну, я не ведаю, там, ну, толькі Антарктида была как бы там не запрошана. Так все мастакі со всего света там Ну, пробылі. Антарктида не запрошана толькі таму, што мастакі на Антарктиду ніколі не заезжалі. Там толькі навукоўцы працавалі. Вот один раз заехали бы, и адтуль таксама былі бы прадстаўнікі. Я жартую, Алесь, не Ну, хвалюйся, так. Так, давай, я хотел бы себе пачаць. Што твоя гэта выстава, якая зараз праходзіць ОК-16 на Кастрычніцкая 16? Гэта будынак, які набыў свой час Белгазпромбанк. Вот апрача таго, што я уже называў, чым ён займаецца і адкуль ты запрашэнне атрымаў ад самого гаспадара Баварыкі альбо там нейкія яго прадстаўнікі там? Вот, ну, я памятаю, на этой прэзентацыі там Георгій Заборскі такі, які нібыта кіруе гэтым усім. Вот скажы, яго роля ў гэтым якая? Ну, па-першае, я хочу, зразумела, з удзячнасцю аднесціся да банка на нашего. Ён вельмі такую вялікі ўзнёсак у мастацкае жыццё краіны. робіць, это выдатна просто, это супер. Ну, па-другое, ты хацеў бы згадаць, што у мастацкай галереі Беларускага саюза мастакоў на Казлова 3, там они цэлы кавалак узялі будынку і там паказваюць сваю калекцыю, якую яны набылі падчас там, ну, там, не знаю, колькі, 10-8 гадоў яны набывалі гэта все. Ну, беларускіх мастакоў, так, якія назвалі умоўна парыжская школа з наших беларусаў, якія туды ад'ехалі свой час. Ну, да, это выдатна, вот, что вот адсочвалась целая такая плынь, якая вось является базісам для беларускага мастацтва. Зразумела, это здорово, вось тое, што існуе зараз такая калекцыя, якая будзе, я думаю, пашыряцца. Ну, это для того, каб маладыя мастакі бы глядзелі бы і зноў такі глядзелі тых, хто ну, вот, любіць мастацтва, і каб яны бы так падыходзілі. Вось, ну, насамрэч, вось першае пытанне — это тое, што Георгій Заборскі быў у Берліне, ён ведае вось этот Тахелес, ён быў нават на выставе, і таму у него была такая, как бы, эта самая ідэя, вось, калі атрымаецца нейкая плошча, вось, нейкім чынам вось звязацца і са мной, і вось ён прапанаваў зрабіць, і таму вось мы, как бы, там каманда існуе навук 16, даволі такія цікавыя людзі, яны, ну, цалкам яны аддаюцца вось гэтай справе, там праводзіцца шмат таксама імпрэз. Ну, вось яны прапанавалі зрабіць эту выставу, і, зразумела, я адгукнуўся вельмі з задавальненнем, таму як это вялікая прастора, ну, нават такой прасторы я не знаю в Европе, что вот это 1500 квадратов, там более, там 2000, там сколько там, вось, такой гигантский зал, там вышыня колькі, 25 метров там, это что-то такое. Ну, калі згадаць той папярэднюю выставу, якая на гарызонце атрымалася. Ну да, ну, она как там больше такая скромная, хотя и таксама вялікая. Там амаль цэлы цех. Ты цех вялікі, да, но у параўнанні з ОК 16, конечно, ён может быть утрая меней. І вось гэтая, ну, для меня стояла довольно-таки жорсткая задача, каб вось гэтую прастору, ну, яе так нейкім чынам зрабіць, да, арганізаваць. Ну, свой час я два курса скончыў дызайна, там неяк я з прасторай магу, но это уже занадта вялікая, і таму, конечно, прыйшлось працаваць прыкладна, ну, 1,5 гады, каб уцяміць, якім чынам все это рабіць. То есть это, ну, я рабіў пэўную макеціровку, эскізаў шмат, как зарганізоўваць гэтую выставу, які там паслядоўнасці. Ну, хацелось зрабіць такую інтэрактыўную сітуацыю на выставе. Ну, хотеть можно шмат, ну, поскольку гигантская все ж таки площадь, вот что то, что адбылось, то адбылось. І дзякуй Богу, что я змог звесці амаль што все творы, якія былі ў Берліне ў Тахелесе, сюды ў спалучэнне той, што тут у меня было, ну, і зарганізавалось тое, што зарганізавалась вось тая выстава, якая зараз адбываецца. Ці можна сказаць, што вот у Беларусі наступіў такі рэнесанс сучаснага мастацтва? Вот і глядзі, там на гарызонце, там вот на Кастрычніцкай вуліцы, там некалькі памяшканняў займаюцца гэтымі праблемамі. Можно говорить про то, что у нас ренессанс, у нас Ну, всплеск всего сучаснага мастацтва, там то, чего няма у наших суседзяў, например, у літоўцаў? Ну, мне падаецца, што вось на гэты час можна і так сфармуляваць, што это пэўны такі рэнесанс. Да, зразумела, і у нас жа адбываецца шмат розных выстав зараз, і это, дзякуй Богу, зноў такі это падтрымка вось тых колаў, якія вось нейкім чынам адчуваюць, што Менску трэба вось гэтая сітуацыя. Шмат мастакоў вельмі таленавітых і маладых, вось, якія выпускаюць наша акадэмія, там, ну, то, што каледжы тут мастацкого такого профіля. І я бачу, я ўж сам уже сколькі сталкивался, у нас выдатнейшыя, выбітнейшыя вось і маладыя мастакі, і не толькі его звязаныя з мастацтвам. Вот, ну, напрыклад, вот, допустим. Допустим, Сергей Поярков, например, его группа, там недзе 20 человек, яны рыхтуюць пластычныя такие, как бы у него тэатр, вось это ён кіруе, ён аддаецца полностью, это цікавая рэч. Или Ольга Лабовкина, выдатнейшая вось это в пластычным сваім таким накірунку, и это спалучэнне, допустим, вось на тле вось этот, ну, вот то, что у меня выстава, но это как даховская система, тое, что прываблівала, допустим, у Берліне столькі шмат народу, вось калі ідзе сімбіоз розных мастацкіх накірункаў на тле пэўного какого-то вот мастацкого такого посыла, ну, візуального. А вось тады нейкім чынам это вось адбываецца. Ну, я пытаюсь эксперыментаваць в этом накірунку. Паглядзім, это якого кшталту это адраджэнне, рэнесанс, что гэта. Ну, это, ну, трэба все равно, это трэба час, вот, чтобы вось эта ситуация пайшла бы у пэўным накірунку. Ну і зноў такі вось это павінна, конечно, падтрымлівацца з боку тых, ну, вядома, что нешта новае з'яўляецца, пройдзе час, шалупенне адваліцца і застаецца, ну, тое сапраўднае, якое павінна застацца. На сённяшні дзень цяжка сказаць, а што застанецца. Но на твой погляд, ты шмат гадоў займаешься сучасным мастацтвам, ты як думаеш, ці перформансы у нас прыжывуцца, дзе зашмат тэатралізацыі, ці, ну, скажем, класічна, не акадэмічны жывапіс, а, ну, скажем, постмадэрновы жывапіс она будзе жыць, ці, можа, скульптура будзе жыць побач з гэтым? Што больш прыжывецца, на твой погляд? Ну, на мой погляд, что тут няма такого как бы подразделения. Все, что сучасна, это сучасна. Вось. Мне падаецца, что зараз такое, как бы, вот этот термин «гибридное мастацтва», то есть мастацтва розных накірункаў, і калі яно ў спалучэнні, і калі это таленавітыя люди праводзяць, то все может прижиться. И прижиться и классичное, то, что разуменне вось теперешнего часа, и то, что, как бы, назва такого как бы авангардного мастацтва, ну, то есть уже пропущено вось на гэтым узроўні, то, что вось мы бачым, як адчувае мастак у пэўнай плыні. Тое, что, ну, я не ведаю, но розныя накірункі мастацкія, яны как бы вось узнаядноўваюцца і даюць пэўную такую вось выбуховую сітуацыю эмацыйную, то есть калі можна з цікавасцю глядзець, ну, на тое, что происходит. Сучасны беларускі глядач трохі разгублены. Ну, зашмат стала перформансаў. Яны да гэта не прызвычаіліся яшчэ ў пэўнай меры. Яны пакуль не зразумелі, што перформанс, хай там зашмат тэатральнасці, але гэта таксама повод, каб чалавеку задумацца над нейкай праблемаю. Якая розніца, ён глядзіць жывапіс альбо перформанс глядзіць? Калі гэта его спадзвігне на тое, каб зразумець праблему, якая сёння існуе, якую ему пакажа перфарматар, то ён павінен зразумець, што гэта патрэбна яму, грамадству, яму, прыватнаму чалавеку патрэбна. Ну, па-першае, я хочу дадаць, все это правильно. Ну, перформанс не может быть такой, как бы, вот ён уздзейнічаць на вялікую аўдыторыю. Не, это пэўная колькасць там, ну, это заўсёды ограниченные ты, хто, кому гэта цікава, кому это патрэбна для его духовного нейкага, ну, развіцця. Так, у тэатр ж не все люди ходзяць. Пэўна, ну, частка только людзей. Ну, скажем так, хай будзе перформанс таксама для, ну, там, не для эліты, я не буду слова «эліта» ужываць тут, а, ну, скажем, для пэўна кола людзей, які цікавяцца гэтым. Ну и понятно, что перформанс, ён, ну, па-першае, я ж памятаю, як ён зараждаўся у нас, это там 1990 90 год, да. Ну, это яны еще ранее, там яны недзе 95 і так прыкладна, Кашкуревич да Ярусова, яны ладзілі там свае такія перформансы цікавыя. Ну, потым настала такая час, калі трэба было зрабіць такі фестываль перформансы. Вось это першы фестываль «Навінкі», там 98, так прыкладна, там это самый год, які адбыўся на тле палаца мастацтва, і вельмі цікавы, шмат народу, дарэчы, адгукнулася, якія прыходзілі кожны дзень, это был тыдзень амаль што. І там, мне падаецца, это вось першыя такія вось крокі этого перформанса, калі уже была падрыхтавана пэўная. Тыя, хто вось, каму это падабаецца, хто гэта адчуваюць, что это неабходна. І понятно, что потым, калі уже адбываліся этой навінкі так паслядоўна, там другие, там третьи, это міжнародны фестываль, падрыхтавана была глеба для того, чтобы успрымавалі перформанс. Все равно ён да пэўнага круга людзей, кому это цікава. Таму як, ну, всех зацікавіць немагчыма, но это нармалёва, это мастацтва ўвогуле, не для всех эти кодовые такие как бы посылы зразумела. Камусьці трэба объяснять, камусьці трэба, ну, нейкія лекцыі чытаць, і все равно это можа і нават не ўплываць. Но есть кто настолько гэтым пранікаецца, что это ягоная патрэбнасць. Это, ну, напрыклад, я просто бачу по, ну, вот замежнаму такому існаванню у Тахелес, это там толпы ідуць, вось людзі, якія вось прыехалі з розных кутков света, ідуць для того, чтобы убачыць мастацкія з'явы, якія там ідуць. Это і живопись, это і перформансы, это і музыкі там, и все это как бы в одном симбиозе в таком знаходится. Таму просто это трэба, чтобы это бы шло бы ось такая как бы ось, ну, у Менску это стопроцентово, это трэба, чтобы, может быть, на разных пляцоўках. Это галоўнае, видать, становится зараз это самое 16 пляцоўкай такой, где вольна можна нешта такое рабіць у мастацкім накірунку, і павінна быць усюды. І той же Палац мастацтва павінен, ну, ён уже традыцыйна на гэтым замешан, это его гістарычная такая миссия, ну и другие пляцоўкі там, і галереі. Ну, там давай тоже. Згадаем троху больш ранейшую сітуацыю. Як называлася там на вуліцы Якуба Коласа, там галерея была, не памятаеш, там была? Недоўга она праіснавала. Якуба Коласа, это «Шостая линия». «Шостая линия». «Шостая линия», это, ну, выбітная з'ява, зноў таки, это 90, там какой, 95-й прыкладна год, 90, Перабудова пачалася. 98, 99 год. И это добра, что зноў таки это Алесь Таранович, это Так, ён я как бы памятаю, основатель этого, это выдатна, ему прапанавалі, ось, а ён тады узначалівал Фонд мира, ось ему прапанавалі, чтобы ён бы заняўся гэтай справай. И, конечно, это великая прастора была, это целый некий физкультурный зал, который был отдадены под выставы. Ну, причем той, кто владальник этого был, он сказал так, что калі ласка, ось, что меня цікавяць вот пейзажи, там, натюрморт, это что-то. А Алесь Таранович, он такие, как бы, он в авангарде больше так выхаваны. И, ну, он со мной уже тогда сябравалі, и так мы говорим: ну, ладно, мы робім, допустим, ну, пейзаж пейзажем, так, а потым две там, допустим, какие-то другого кшталту, вот менавіта неформального такого, там, с абстракцией связанные, там, с сюрреализмом, там, с чым заўгодна, абстракционизмом, там, любого накірунку, чтобы были перформансы. Вот мы таким чынам ладили вот этот алгоритм. І, дарэчы, шмат людзей уже прызвычаіліся да гэтага места. «Шестая линия», это было как бы тады, калі еще только працавал только один Палац мастацтва, это было как бы ему противостояние такое вельмі цікавае. А вось сколькі прайшло вельмі цікавых мастакоў праз гэта. І Ну, я так, чаму я згадаў эту «Шостую лінію», что это была вспышка такая, ненадолго она была, эта вспышка. Потым заціхла гэта ўсё. Потым еще быў, там была одна галерея, памятаеш, на Маладзёжны тэатр быў там, да. Вот, таксама там у фойе этого театра там ладзілі усялякія альтэрнатыўныя выставы, не такія там, не соцрэалізм, а менавіта такія вот наш самы-самы сучасныя. Ну, это рабіў Воробьев Андрей, по-моему, звали. Ось і зараз ён у Віцебску, і Магілёве, это ягоная Магілёве. такая ось У был Магілёве рабіў. Ну, Магілёве, да. І вельмі цікавы, он так, ён з гэтым, ну, это его как бы вот той, что он нарадзіў вось такую галерею, и там цікавыя какие-то были выставы, и вось і я там удзельнічал, так что это выдатна. Вось былі такія кропкі. И понятно, что «Шостая линия» дала, ну, такие, ну, допустим, Жданова, ну, вот такие имена там, Ну, это выбітны, это Русова там вельмі прагучала моцна сваімі перформанс, сваімі какими-то инсталляциями, своими какими-то картинами. Ну, там это была кропка, супер кропка. А вось, і, дарэчы, ад нее менавіта Таранович с Игорем Ермаковым попали в Берлин. Таму як іх тут не задаволіла там нешта там, ну, тады яшчэ тыя часы это было вельмі складана тут неяк это самое себя праявіць. Яны вырашылі паехаць туды на захад, каб праявіць. Но шкада тое, што там яны не змаглі прыжыцца. На захад самадастатковы, там шмат мастакоў, там тысячи тысяч. И они не смогли ставиться. Они только знайшлі вот притул у Тахелесе, і калі яны ось аб'явілі ось тое, што мы будзем рабіць выставу беларускіх мастакоў, ось тады адгукнулось вельмі такое рэха. Ось рэха это до сих пор разгортваецца. Ну, мы про рэха пазней паговорым. Я зараз нагадаю еще, добрый вечер для тых, хто толькі падключыўся до нас, а для тых, хто уже давно слухае, нагадываю: вы ў прамым эфіры, можете позвонить, задать пытанне. Ну, а наш гость сёння Алесь Таранович, мастак. Ну, я такой мастак живописец, так умоўно называю, тому что шмат чего ты робіш, это выходит за межы звычайнага жывапісу, это нешта больше, чым жывапіс. Мы про это таксама поговорим крыху пазней. Я нагадаю наш телефон: 210 12 48, код Минска 017. Звоните. Ну, а мы зараз продолжим с тобой, вернемся до открытия этой импрезы. То там, минутку. Так, алло. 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 Здравствуйте, Николай Михайлович и Олесь. Добрый день, вы в эфире. Здравствуйте, Олег. Добрый Николай день. Михайлович и Олесь. О, добрый день, Герасим, познали Меня зовут вас. Герасим. Я хотел бы вас спросить такой вопрос. Вы говорите о перформансе, не все понимают, что такое перформанс, и есть ли у вас ученики в этом? Спасибо. А, ты зразумеў пытанне, Алесь? Так, ну, наконт перформанса, ну, зразумела, тут это такая цікавая плынь у мастацтве, вельмі своеасаблівая, калі мастак вось нейкімі такімі выкарыстоўвае цэнтральныя нейкія музычныя там такія з'явы, і ён робіць сваё нейкі пасыл у разуменні таго, што творыцца у гэтым У свеце. его свядомасці, у гэтым свеце, у тых прасторах, якія там находятся на падсвядомым узроўні. Вось у гэтай плыні вельмі себя добра ось праявілі это, ну, напрыклад, ось у нас есть такой вядомы перформер, это Ілья Сін, які ладзіць заўсёды этой перформансы, і вельмі так удала вось он зараз ось ездзіць і на захад там і робіць свае. Потым в свой час это Зміцер Вішнев вельмі цікавы рабіў перформансы, да сих пор его узгадваюць. Зміцер Юркевич, такі перфарматары вельмі вядомы. Ну, цэлая плынь вельмі такіх цікавых. Ну, все гэта распачатак, это ад Ігоря Кашкуревича ішло з Людмилой Русовой. І это, ну, выбітная рэч. Ну, я неяк так крышечку прыпыніўся. Я заўсёды люблю зараз, ну, хто жадае рабіць перформансы, я асістирую. А вось таму як у меня просто не хапае часу. Ось я працую в Я б основном сказаў у меня так, як кансультант. Да, я, ну, хутчэй, да, с такой можно погодиться формулировкой. Просто у меня, ну, я раблю тут свои, как бы, картины, они столько увагі патрабуюць. Ну, калі трэба нешта такое удакланіць, я раблю менавіта ў перфарматарском таком стылі свои какие-то вось адносіны ў гэтым накірунку, звязаныя з перформансом. И это выбітны стиль, это вось шмат маладых мастакоў, якія карыстаюцца ім для того, чтобы как бы вось понять, что есть мастацтва, як это спалучэнне мастацтва выяўленчага з тым, что вось, а это ідзе уже от другой как бы сферы, но все равно оно как бы взаимосполучается. Ну, я б, можа, дадаў бы, калі дазволіш, згадаю вядомага лацінаамерыканскага пісьменніка Кастанеду, які сказаў свой час: у лужыне, якая засталася пасля прыліву, адчуць увесь акіян. Ось у чым задача сапраўднага мастака, у тым ліку і перформера. Лепш не скажаш. Да, так вельмі. Да, ну, Цікавае такое параўнанне, да, это классно. Ну, это выбітны, конечно, пісьменнік, зразумела, да его можна прыслухацца. Ну, а мы вернемся да пытання, якое ўзнікла падчас адкрыцця. Памятаеш, прэс-канферэнцыя была, і на гэту, дарэчы, прэс-канферэнцыю ну, прыехалі шмат приличных людзей. Я уже не кажу про цябе там, а вот Мартин Райтер, якім ты даўно супрацоўнічаў яшчэ у часы, калі там працаваў в Тахелесе і гэтак далей. Яго ўражанне, як он убачыў гэта ўсё, што ты ему там прапанаваў у гэты дзень, в гэты вечар. Значит, Мартин Райтер, Ну, ён па-першае, был прадстаў, директор, хто ён такі, хто ён директором Тахелеса, вось сколько, ну, шмат год, по-моему, 15 год на его стаўленне, і ён шмат чаго зрабіў для мастацтва ўвогуле сучаснага, это ў еўрапейскага. Ну, ён сам мастак, і ён першы получил першую прэмію ў свой час у Аўстрыі, калі рабіў такой інсталяцыйны праект інтэрактыўны, то есть ён падымаў там нешта машину, там яна некалі, ну, это в 90-х годах еще, это как бы всех как бы узрушыла, она там падала, нешта там утыкалась нейкім чынам, і там нейкія яшчэ там былі каля яе там это самое. Но за это он атрымаў першую прэмію мастацкую, прысуджаючыся выбітным мастакам в Европе. А вось. Ну і потым, значит, его запросили ў Тахелес, он стал директором. Вось. І таким чынам у меня как бы адбылося з ним знаёмство, потому что я, на его погляд, я удала выставіўся на этой выставе, калі прысутнічалі беларускія мастакі. Вось тры вялікіх карціны я там взял. Вось, і адразу мы неяк подружыліся, он мне адразу прапанаваў на год застацца, а потым так это я і застаўся там На 15 шмат лет, гадоў, да. так. Так что вось таким чынам. Ну, выбітная асоба, ему вельмі падабаецца Менск, это уже, по-моему, 3 ці 4 разы уже тут был. І, ну, ён з задавальненнем, і тым больш, калі ён убачыў вось гэтую такую мастацкую пляцоўку, як ОК-16, ён увогуле так, ну, сказаў, что это самая буйная пляцоўка не только ў Европе, можа, нават і ў свеце. Вось такая, как бы, тое, что тут праходзіць такія буйныя нейкія дзейства, все это в сплучэнні з нейкімі мастацкімі такімі рэчамі, ну, это здорово. Вось такі ўплыў. Вось гэта Прагучала месца. думка такая на прэс-канферэнцыі. Заборскі, які вёў, дарэчы, эту прэс-канферэнцыю, Георгій Заборскі сказаў: ну, магчыма атрымаецца, што на гэтай пляцоўцы мы рэаніміруем буйную дзейнасць Тахелеса. Это магчыма, як ты думаешь? Ну, дарэчы, все магчыма. Вось если так Не, вот поставиться, то спадар все Бабарыка гэта не сказаў, кіраўнік банка, Белгазпромбанка. А, Это Заборскі так сказаў. Да, калі каманда ось спрацуе ў гэтым накірунку, то чаму не? Вот есть весь как бы вот алгоритм вот этого хода, ось тое, што рабілася ў Тахелесе, ён все, в прынцыпе, ну, такі зразумелы. Калі его так вось адсочваць, то все можна зрабіць. То есть это спалучэнне зноў такі музычных твораў, тэатральных, перформанса, візуальных мастацтваў, там і відэа, і там якія там заўгодна найноўшых тэхналагічных нейкіх прыёмах, все мажліва. І калі ёсць тыя, хто жадаюць нейкі ўзнёсак, таму як мастацтва патрабуе пэўнай такого уклада, ну, мастак ён безабаронны, это такая вось рэч, ён можа нейкія свае ідэі, ён заўсёды как бы у баку, ён вось, его только цікавіць вось это вот свое усабасабленне. І таму трэба его падтрымка. Тады все будзе. У нас шмат, зноў такі я говорю, маладых мастакоў, таких таленавітых, якія вось жадаюць себе это самое. Шмат сярэдняга. Ну і так далей. Алесь, ужо прыйшоў час развітвацца, але я хочу тебе сказаць вялікі дзякуй, что нашоў час, прыйшоў до нас у студыю. Я еще, магчыма, такую рекламу зраблю: ОК 16, гэта Октябрьская 16 в горадзе Мінску. Калі хто нас пачуў, зацікавіўся, прыходзьце, яшчэ пабачыце гэту выставу «Міфалагему стагоддзя». Ну а я дзякую усім, хто нас слухаў, і вялікі дзякуй за тое, што Інна Цецінок. Увесь час з намі працавала. Дзякуй, да пабачэння.